Пра што расказаў беларускі генерал, як знішчаюць гістарычную спадчыну і да чаго тут сілавікі, а таксама за што сёння сорамна былому беларускаму чыноўніку. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Генерал прагаварыўся. На БТ выйшла гутарка з галоўным вайсковым ідэолагам Беларусі генерал-маёрам Леанідам Касінскім. І вось што звяртае на сябе ўвагу. Па словах вайскоўца, сёння беларускія дзяўчаты вельмі хочуць служыць тэрміновую службу і просяцца ў войска. Але, на думку Касінскага, для гэтага пакуль не прыйшоў час. А таксама, свядома ці міжволі, генерал прагаварыў падобна галоўную думку, як бачаць і ўспрымаюць беларусаў лукашэнкаўцы. Сегодня многие люди, когда общаешься, они готовы терпеть какие-то невзгоды, лишения, лишь бы только мир был на нашей земле. И это очень четко и ярко замечается. По вялікім рахунку, гэта сёння афіцыйная пазіцыя беларускай улады. Цяжка? Так цяжка. Але ж затое няма вайны. Што вам яшчэ трэба? Хто і як знішчае гістарычны Брэст? Зараз раскажам. І так, тут таксама не абышлося без сілавікоў. Нашу ўвагу прыцягнула кампанія з дзіўнай назвай «Спартыўны клуб Аматар», якая апошнім часам вельмі актыўна будуе ў цэнтры горада. Амаль усе яе праекты – гэта перабудова дамоў, што знаходзіцца ў старым цэнтры Брэста, у зоне аховы гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Гэта даволі простыя камяніцы, якія не маюць статусу помнікаў архітэктуры, але таксама ахоўваюцца. Іх не толькі забаронена зносіць, але ў іх нельга нават змяняць фасады і надбудоўваць дадатковыя паверхі. Але ж, як звычайна гэта робіцца ў Беларусі, камусьці нельга, а камусьці можна. Так адбылося і тут. І кампанія «Спартыўны клуб Аматар» спакойна зносіць некаторыя будынкі і на іх месцы лепіць тое, што лічыць патрэбным. І калі прыглядзецца да гэтага спартыўнага клуба «Аматар», то становіцца зразумела, адкуль такая ўседазволенасць. Дзіўная для будаўнічай фірмы назва тлумачыцца проста. Раней гэта сапраўды быў толькі аматарскі футбольны клуб. Яго пазней набыў інвестар, нехта Геннадзь Андрасюк, які вырашыў заняцца будаўніцтвам. Спорт у Беларусі – гэта часцяком вотчына сілавікоў, і Геннадзь Андрасюк не выключэнне. Ён працаваў у міліцыі, у следчым камітэце і нават у дэпартаменце фінансавых расследаванняў. Андрасюк даслужыўся да высокай пасады. У 15-м годзе быў аж начальнікам аддзела ўправлення ДФР па Брэсцкай вобласці. Але ж з органаў Андрасюк сышоў пасля скандала. Ён бязвыплатна атрымаў зямельны надзел, дзе пабудаваў вялікі дом, які можна ацаніць не менш як у некалькі сотень тысяч даляраў. Прычым, каб аддаць патрэбны надзел сілавіку, знеслі дом, які стаяў на той зямлі, а сем'ям за кошт дзяржавы выдзелілі іншае жыллё. Гэта заўважыў праект «Народны рэпарцёр». Падняўся шум і нават заводзілі крыміналку, але ў выніку справу спусцілі на тармазы. Андрасюку давялося сысці з ДФР, але яго ніхто не пакараў, і ён нават захаваў і той надзел, і дом на ім. Пазней былы сілавік стаў забудоўшчыкам і цяпер атрымлівае салодкія месцы ў гістарычным цэнтры Брэста, дзе дазваляе сабе рабіць усё, што хоча. Увагі на гэта ўжо ніхто не звяртае. Ну і фактычна ў працяг папярэдняй тэмы. Малады беларускі чыноўнік расказаў, за што яму сорамна. Артём Брухан працаваў у брэсцкім аблвыканкаме 3 гады, з 17 па 20 год. Пасля забойства Рамана Бандарэнкі Брухан звольніўся і пасля выехаў за мяжу. Цяпер ён расказаў нам пра нюансы жыцця і працы рэгіянальнага чыноўніка. У Брэсце Артём меў пасаду ў ідэалагічным упраўленні, дзе курыраваў пытанні гісторыка-культурнай спадчыны, а таксама адказваў за музей. Па словах Брухана, праца была наладжаная наступным чынам. Любы праект, на які звяртаў увагу асабіста Лукашенка, мусіў выконвацца ў першую чаргу. На такое грошы заўсёды выдзяляліся без пытанняў і затрымак. Напрыклад, рашэнне аб рэстаўрацыі Косаўскага палаца пад гасцінічна-турыстычны комплекс было прынята брэсцкім аблвыканкамам яшчэ ў снежні 2004 года. Праект трапіў у інвестыцыйную праграму ў 2008, але да яго ніяк не маглі падступіцца. І толькі пасля заявы Лукашэнкі ў 2018 грошы адразу ж знайшліся. Таксама ў той час ніякіх праблем у супрацы Беларусі з Захадам не было. І нават наадварот. На Брэшчыне да 10% фінансавання для аднаўлення
аднаўлення спадчыны ці музею ішло з еўрапейскіх фондаў. Як згадвае суразмоўца, тады чыноўнікаў інструктавалі, што захад не такі і дрэнны, і трэба браць рэсурсы адусюль і выбудоўваць на іх радзіму. Яшчэ адной крыніцай фінансавання, па словах суразмоўцы, быў прыватны бізнес, але ён выдзяляў сродкі толькі пасля таго, як на прадпрымальніка націскалі. Праўда, сёння Брухан прызнаецца, што за некаторыя моманты сваёй працы яму вельмі сорамна. Напрыклад, калі трэба было пабудаваць аўтамабільную стаянку на месцы гістарычнага дома, то чыноўнікі пад рознымі прычынамі проста выпісвалі будынак са спісу гісторыка-культурнай спадчыны, і нават спецыялісты, якія разумелі абсурднасць такога рашэння, моўчкі пад ім падпісваліся. Але іншым чыноўнікам не толькі не сорамна, яны з гонарам расказваюць пра сваю працу. Цяпер мэр Ліды Сергей Ложачнік пахваліўся, што паставіў па ўсім горадзе відэакамеры і ў жывым эфіры назірае за будоўлямі, дарогамі і нават чэргамі ў паліклініцы. Таксама чыноўнік паставіў больш за 40 камер на малочных фермах. Праўда, сачыць за кароўкамі і пасадзіў свайго намесніка. По бумагам посмотрел, что за ночь родилось 2 теленка. Их в течение 2 часов надо выпоить специальной смесью. Понимаешь, да? Компьютер у меня все есть. Он отматывает эти вещи назад, посмотрел, что в течение 2, все, исключаем человеческий фактор. Карацей, усё як у старым анекдоце. Толькі там без Лукашэнкі не маглі перабраць бульбу, а тут без чыноўніка райвыканкама не могуць пакарміць цялятаў. А Лукашенко падпісаў чарговы указ. Цяпер пра кадравы рэестр Беларусі. Гэта такая сістэма ўліку чыноўнікаў. Там прапісваюцца патрабаванні для кожнай пасады, ад прэзідэнта да міністраў і правінцыйных чыноўнікаў. Гэта працяг лукашэнкаўскай працы з кадрамі. Раней ён ужо абяцаў, што чым бліжэй да выбараў, асабліва да прэзідэнцкіх, тым больш пераменаў будзе сярод чыноўнікаў. Усё ж перастаўляць адных і тых жа людзей туды-сюды – гэта адна з традыцыйных і любімых лукашэнкаўскіх цацак. Першай ластаўкай стаў новы міністр аховы здароўя Хаджаеў. Перастаноўкі таксама не за гарамі. Унікальны аўтамабіль прадаюць у Пінску. Гэта Lamborghini Urus 2019 года. І звонку, і ўнутры поўны люкс. Тармазы керамічныя, а сядзенні абсталяваныя функцыяй масажу. У аб'яве падкрэсліваюць, аўто як новае. За такую раскошу просяць ні многа ні мала $308 000. На хвіліначку, за такую суму можна купіць у тым жа Пінску аж 10 двухпакаёвых кватэр. А хто там казаў, што беларусы бедна жывуць? Міліцыя запалохвае замежных студэнтаў. Падрыхтоўка да выбараў прымае ў Беларусі часам зусім абсурдныя формы. Так, у Гродні сілавікі сабралі студэнтаў з замежных краін на, цытата, сур'ёзную размову. На ёй палкоўнік міліцыі Булькевіч прачытаў маладым людзям лекцыю пра экстрэмізм і тэрарызм. Прасцей кажучы, нагадаў, каб яны не смелі зарэгістравацца на забароненых уладамі рэсурсах ці рэпосціць адтуль інфармацыю. Таксама Булькевіч падрабязна расказаў пра адказнасць за пратэсты і нават назваў канкрэтныя тэрміны за кратамі і сумы штрафаў, якія можна атрымаць. Напрыканцы сустрэчы чалавек нагадаў замежнікам, што такое дэпартацыя і высылка, а затым пажадаў ім поспехаў у вучобе. Суд па трагічнай справе прайшоў у Гродні. Там грузавік збіў 8гадовага хлопчыка. Пры павароце кіроўца не заўважыў маленькага раварыста, які выехаў на дарогу. Ад траўмаў малы памёр у бальніцы. Цяпер кіроўцу асудзілі на 4,5 гады калоніі. Акрамя таго, суд абавязаў яго сплаціць сям'і загінуўшага хлопчыка аж 160 000 рублёў кампенсацыі. Дзіўны суд пачаўся ў Гомелі. Абвінавачаныя 3 сяброў, якіх сілавікі называюць злачыннай групай і спячай ячэйкай экстрэмістаў. Мужчын затрымалі яшчэ год таму. Пры ператрусах не знайшлі нічога, акрамя бел-чырвона-белага сцяга. Але ж гэта не выратавала. Мужчын вымусілі прызнацца, што ў іх быў сяброўскі чат, дзе выказваліся няправільныя з пункту гледжання лукашэнкаўцаў думкі. Цяпер усіх траіх хутчэй за ўсё чакаюць вялікія тэрміны. Мужчын вінавацяць у стварэнні экстрэмісцкага фарміравання і абразах Лукашэнкі. Ім пагражае да 7 гадоў калоніі. Зноў падгарае ў Вольгі Бондаравай і іншых прарасійскіх актывістаў. Прычына – помнік канцлеру Вялікага княства літоўскага Льву Сапегу, які хочуць паставіць у Бешанковічах. Цяпер абвешчаны конкурс эскізаў памятнага знаку, і гэта вельмі хвалюе аматараў рускага свету. Для іх стала непрыемным адкрыццём тое, што ў гонар Сапегі ў Беларусі, аказваецца, ужо выпускалі паштовую марку і памятную манету, а яго імя маюць вуліцы ў Мінску, Магілёве і іншых гарадах. Ёсць нават 2 помнікі – у Гродні і Лепелі. Ад гэтага аматары рускага свету стогнуць.
Сапега ж ваяваў з Расіі. Ён і ўдзельнічаў у асадзе Пскова і Смаленска і прасоўваў уніяцтва, а вы хочаце яму паставіць помнік. Як жа так? А вось так. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.